Шановные коллеги, дорогие сябры, з вами Андрей Хаданович. Мы на прасторы польскай культуры у межах наших рэгулярных у апошнія гады сустрэч санаторый пад кліпсідрай, дзе не стамляемся размаўляць пра масты між польскай і беларускай культурай, гаворым пра аўтараў, паэтаў, празаікаў, паэтак, аўтарак, гаворым пра перакладчыкаў і перакладчыц. А сёння я апынаюся ў падвойнай ролі і вядоўца і перакладчыка, і буду прадстаўляць вам аднаго з найулюбёнейшых маіх польскіх паэтаў, аднаго з найвіртуознейшых майстроў польскай мовы у 20 стагоддзі, паэта, чые вершы не патрабуюць як бы дадатковай рэкамендацыі. Гэта не тленка стопудовая, а чыя біяграфія і міфалогія, легенды навокал, адным можна верыць, другім не, супастаўныя з ягонай геніяльнай паэзіі. Ён бы мог разам з Оскарам Уайлдам сказаць, што жыццё пражыў не менш геніяльнае, чым творчасць. У мяне ў руках кніга у зялёным колеры, у любёным колеры паэта. Кніга ўся у закладках, і гэта значыць, што сёння будзе не столькі лекцыя, колькі прэзентацыя кнігі з чытаннем вершаў. Нешта будзе па-польску, нешта будзе ў беларускіх перакладах. Аўтара, я думаю, вы пазналі па твары на вокладцы. Гэта Канстанты Ільдэфанс Галчынскі, паэт, які паспеў пабываць анфан тэрыблі, як бы правакатарам на паэтычнай эстрадзе міжваеннай Польшчы. Паэт, які паспеў пабыць трагічнай фігурай, палонным вязням, выгнанцам у часы Другой сусветнай вайны. І паэт, які пагадзіўся на трагікамічны лёс пошукаў паэтычнай свабоды ў вельмі несвабодныя часы. Гэта значыць, паэт, які жыў апошнія гады жыцця у народнай Польшчы, сацыялістычнай, пасляваеннай, паэт, які падпісаў фаўстаўскую дамову як бы з Мефістофелем, хто каго абдурыць, абхітруе, хто будзе гуляць па сваіх умовах. Ідэалогія, соцрэалізм, які навязваў аўтарам, паэтам свае правілы гульні. Ці паэту хопіць унутранай незалежнасці і геніяльнасці, каб гуляць па ўласных правілах. Вось жа Канстанты Ільдэфанс Галчынскі, ягонае жыццё, ягоныя легенды, ягоныя вершы і паэмы, ягонае святло захопленых ім сяброў, чытачоў, сябровак, чытачак, насцярожаныя позіркі ворагаў, канкурэнтаў, плеткароў. Усяго гэтага крышачку будзе, але найперш тэксты. Давайте я пачну з тэкста, які з хваляваннем сам як перакладчык напісаў на адваротны бок вокладкі гэтай кнігі. Пісаў зялёным атрамантам і не пісаў у шуфляду, бо прагнуў кантакту з публікай, якая яго пагломіла. У міжваенны час меў багемную славу і ўсенародную папулярнасць пасля вайны. Зведаў супертыражы і забарону на друк. Творцу не раз кэнцэлілі і дагэтуль спрабуюць за правую ці левую кан'юнктурнасць. А ён так напраўду не знаўся на палітыцы, бо шчыра верыў толькі ў натхненне, паэзію
і віртуознае майстэрства паэта. Здагадаліся якога? 6 гадоў правёў у нямецкім палоне, дзе маўчаў як скала, але тыя колькі вершаў, што напісаў, сталі легендарнымі. Год вандраваў па Еўропе, бо вяртанне ў народную Польшчу адзначала страту паэтычнай свабоды. І ўсё-ткі вярнуўся, бо дома былі жонка, дачка і польская мова, якую ён умеў слухаць. І на тэрыторыі абсурду ды самаіроніі адваяваў сабе прастору для вольнай творчасці, недаступную сур'ёзнейшым аўтарам. Цяпер увага, важная фраза. Быў найлепшым польскім паэтам у найгоршыя для паэзіі часы. Не быў ідэальным мужам, але хто яшчэ так апеў жонку і гармонію сямейнага побыту ў геніяльных вершах. Знаўца меламан найлепшыя паэмы ствараў згодна з музычнымі прынцыпамі, паліглот і эрудыт, які, як мала хто, чэрпаў з глыбіняў культуры. А яшчэ Галчынскі добра кладзецца на беларускую мову. Шмат перакладаў з першай ягонай кнігі «Сёмае неба», ад Леаніда Дранько-Майсюка да Марыі Мартысевіч гэта пацвярджае. А «Вуліца шарлатанаў», якую я трымаю ў руках, найпаўнейшае беларускае выданне паэта на сёння. Палова сабраных тут вершаў і паэмаў друкуецца на нашай мове ўпершыню, альбо ў новых перакладах, зробленых спецыяльна для гэтай кнігі. Вось жа прагучала назва «Вуліца шарлатанов», «Уліца шарлатанов». Так называўся верш маладога, багемнага, правакацыйнага Галчынскага. Так паэт марыў выдаць з такой назвай, паэт марыў выдаць першую сваю кнігу. Кніга тады не выйшла, але праз гады і на іншай мове выконваю гэтае пажаданне любімага аўтара. «Вуліца шарлатанаў», выбраныя вершы і паэмы. І няхай прагучыць загалоўны верш. Вы адразу як бы разам са мною, дарагія сябры, сяброўкі, дзякуй, калі слухаеце і глядзіце гэта ўсё разам з намі на прасторы польскай культуры. Разам дамо нырца ў міжваенную польскую атмасферу кавярняў, кнайпаў, кавы і мацнейшых напояў, багемнага жыцця. Што з гэтага праўда? Колькі тут аўтабіяграфізму, а колькі свядома створанай, сплеценай міфалогіі, уласна створанай легенды, мяркуйце самі. Шарлатанов никт не коха, завше сами. Для них гвязды świecą w górze i na dole. W tajnych szynkach piją dziwne alkohole i wieczory przerażają bluźnierstwami. Kto полюбіць шарлатана ў свеце чэрствым, толькі зоркі недасяжным падарункам, у таемных сутарэннях горкім трункам цешаць сэрцы і шаманствам і блюзнерствам. Іх рэлігія, смарагды і рубіны, кроў нявінніц, толькі тэма для сатыры. Вераць лічбам 18, 3, 4 і з Єгови до Ісуса строять кпіны. Шарлатаны Ватыкану шлють праклёны, шарлатаны пагарджаюць папам рымскім, плачуць зоркі над блюзнерствам іх няўрымсным і смяецца з іх пагрозаў змій зялёны. Кожнай ноччу з неба месяц непадробны назірае штучны рай іх поўны шклянак, а пад ранак звон фальшывых абяцанак і вандроўных шарлатанаў плач wątrobnej. Bardzo cicho i boleśnie jest nad ranem. Dzwonią dzwony, świt pochyla się w pokorze. Odpuść grzechy szarlatanom, Panie Boże. Wszak Ty jesteś takim samym
шарлатанам. Зранку сэрцы кроіць болем несціханым, звон касцельны, безнадзейны і прыгожы. Выбач грэшным шарлатанам, Пане Божа, ты, што быў і ёсць таксама шарлатанам. 1928 год, аўтару 23, ён народжаны ў 1905 і сышоў з гэтага недасканалага свету ў 1953. Досыць кароткае жыццё. Паэт можа пражыць даўжэй, калі менш ужывае алкаголю, менш паліць, менш п'е філіжанку кавы за філіжанкай наймацнейшай кавы. Паэт верыць ва ўласную несмяротнасць, яго не спыняе ні першы інфаркт, ні другі, таму трэці дабівае яго ў той самай Варшаве, у якой ён нарадзіўся. Гэтыя абставіны рыфмуюцца, дзе ён пахаваны на вайсковых могілках Павонскі, але паміж Варшавай нараджэння і Варшавай сыходу некалькі эпохаў. Гэта розныя Варшавы, а па-затым шмат адрасоў гарадоў і краінах, па якіх пабадзяўся паэт. Першы яго сталы адрес, яму не было году, калі сям'я надоўга асядае на уліцы Товаровай, вуліца Таварная, 54. Дома не захавалася, але сёння ёсць урачысты мемарыяльны камень у памяць гэтых гадоў з 905 па 914, а потым з 1918 па 31. Тут у Варшаве жыў Галчынскі і сам стварыў гэтай вуліцы, гэтай атмасферы такі помнік. Уліца Товарова, 29 год. Tutaj wieczorem faceci grają na mandolинах, i ręka wiatru porusza ufarbowane wstążeczki. W ogóle tu jest inaczej, i gwiazdy są jak porzeczki, i jest naprawdę wesoło, gdy księżyc wschodzi nad kinem. Ulica Tawarная. Грае на мандалінах хлопцаў начная варта. Фарбаваныя стужкі ветрам паўсюль развесела, зоркі нібы парэчкі, і асабліва весела у небе ўзыходзіць месяц проста з-за кінатэатра. З фабрык ідуць дзяўчаты, пралетарскія гуры, вусны у газіроўцы, а ў вачах па сапфіры, лузгаюць чорныя семкі, голас крыху пракураны, сонцу паказваюць грудзі, круглыя быццам ліры. А калі змоўклі струны з іх песнямі, танцамі, месяц кінамеханік знік за электрастанцыі, і на Таварнай вуліцы змрок, а ў ім алкаголь гусцее, як боль. Константы сын Константего, Константы сын Константы, сын Константы Галчынскага, супрацоўніка чыгункі і маці Ванды з Лопушынскіх. Айцец бацька хутка сыходзіць, удава разам з дзецьмі жыве на сціплую пенсію па мужы. Родны малодшы брат рана памірае на шкарлятыну, Мечыслаў Зенон. Паэт запомніць яго, як ён граў на акарыне. Гэтая акарына так назаўсёды і зрыфмуецца з гэтай фатальнай шкарлятынай і застанецца ў паэзіі Галчынскага. Далей ён будзе выхоўвацца
паказвацца як самотны хлопчык у сям'і, капрызны, самалюбівы, з мухамі ў носе, непакорлівы, хлопчык, якім немагчыма кіраваць. І гэта будзе давацца ў знакі і яму самому, і ўсім навакольным. Сям'я хацела, каб ён пайшоў. Гэта быў бы чыгуначнік ужо ў трэцім пакаленні, і яго аддаюць у школу пры варшаўска-венскай чыгунцы, адкуль ён вылетае за кепскую дысцыпліну, і гэта будзе шмат разоў паўтарацца. Потым будзе у пэўны момант варшаўскі універсітэт і два аддзяленні ці два факультэты, два аддзяленні два аддзяленні філалогіі, дзе ён будзе вучыцца спачатку на ангельскай філалогіі, потым на класічнай, не скончыць ніводнай, але Галчынскага цікавяць не дыпломы, а веды, і ён іх хапае даслоўна з-за паветра. Усе, хто яго ведаў, казалі пра фенаменальную здольнасць да моваў. Галчынскі свабодна размаўляе па-расейску, па-ангельску, па-нямецку, па-французску, па-італьянску. Акрамя гэтага вельмі някепска ведае класічныя мовы і старажытна-грэцкую і лаціну. Гэта ўсё ў вуснах і звілінах адной істоты фенаменальныя здольнасці. Гэта не раз у жыцці прыдалося паэту. Першы раз з ангельскай філалогіі юны паэт вылецеў са скандалам, дзякуючы сваёй містыфікатарскай жылцы. Ён напісаў, відаць, курсавую працу, дысцыплінавана напісаў на правільнай ангельскай мове пра паэта 17 стагоддзя Моріса Гордана Чітса. Не проста патэарэтызаваў пра яго, а прыклаў ягоныя цудоўныя ангельскамоўныя вершы. І толькі пасля ідэальнай абароны высветлілася, што і паэта, і вершы ягоныя паэт прыдумаў сам. Гэта была містыфікацыя, ну і жменька абражаных прафесараў выжыла хуліганскага студэнта з свайго аддзялення. Потым розныя хуліганствы і містыфікацыі будуць яму спадарожнічаць. Ён спрабуе скончыць школу падхарунжых і паказвае самую, відаць, кепскую гісторыю гэтай установы дысцыпліну, парушаючы ўсё, што можна, спазняючыся паўсюль, куды можна, а на імправізаваным іспыце, атрымаўшы ад афіцэра пытанне, што такое, co to jest карабін машыновы, што такое аўтамат, адказаў: аўтамат — гэта прылада д'ябла. Ну, гэтага цярпець ужо ніхто не стаў. Ён не зрабіўся падхарунжым, яго як бы разжалавалі да шарагоўца і выслалі на край свету, фактычна ў пекла. Пеклам быў жорсткі лагер на тэрыторыі нашай сучаснай Беларусі, на Берасцейшчыне, Бяроза Картузская, дзе шараговец галчынскі да свайго гонару не зрабіўся вертухаем, бо працягнуў парушаць усё, што можна ў вайсковай дысцыпліне. Існуе пра Бярозу Картузскую легенда, што Галчынскі знайшоў агульную мову з сваім начальнікам капралам, які марна заляцаўся да пэўнай дзяўчыны. Галчынскі вельмі начытаны і ў сваёй біяграфіі увасабляе вядомы вам літаратурны сюжэт. Калі вы чыталі растанаўскага Сірано де Бержерака, гэта яно. Галчынскі пачынае для
для свайго капрала ад ягонага імя пісаць любоўныя вершы да ягонай абранніцы з прызнаннем у каханні, з чароўнымі рыфмаванымі вершамі. Дзяўчына чытае сваім сябрам, сяброўкам і суседзям і робіцца слаўнай у сваім мястэчку. У капрала шчаслівы шлюб, а Галчынскаму гэта дае ільготы, магчымасць хадзіць у звальненне, у адпачынкі, ездзіць у Варшаву да сваіх сяброў па новастворанай паэтычнай групе «Квадрыга», з якой Галчынскі уваходзіць у літаратуру. Ён можа забыць пра тэрмін вяртання, святкуючы першую публікацыю, і тады з Бярозы Картузскай пасылаюць жандара па яго, і ён пад канвоем, але невядома, хто каго канваюе. На зваротнай дарозе яны выходзяць на прыпынку, бачаць шыльду свежае піва, бяруць адзін куфаль, бяруць другі, цягнік стаіць 20 хвілін, яны туды спазняюцца. Праз суткі ўжо не жандар Галчынскага, а Галчынскі жандара абсалютна непрытомнага прыцягвае да месца службы. Але засталося 2 вершы ад гэтага перыяда, і грэх на беларускай зямлі напісаны тэкст не працытаваць. Стайня в зиме. Śnieg jest ostry i ciężki, śnieg przydusza dachy. Ze stajni drągiem piją krwożercze zapachy. Konie z brązu i z miedzi rozżerają obrok. W ustach mają czerwono, w oczach także modro. Stajnia узимку. Śnieg колючий і тяжкі, снег цісне на дахі, з цёплай стайні сшыбаюць драпежныя пахі, коні цуглі жуюць, і ты бачыш уночы іх чырвоныя губы, блакітныя вочы. Ардынарац ад радасці ледзь не самлеў, покуль чысціў пачвару з мянушкаю леў. Леў вышэйшы па званні, бо конь генерала. Зорка згасла, і ўзоры со шкла пасцірала. Ардынарац заснуў. Можна выйсці нарэшце. Сонце ззяе, як быццам венец на невесце. Вецер свішча доўгім калі, кароткім калі. Сіні меч заганяючы у горла зямлі. Я не проста так згадаў пра венец на невесте, перакідваем масток у блізкую будучыню. Гуляка, таварыскі правакатар, шарлатан, баемшчык Галчынскі закохваецца у неардынарную асобу. Яе звалі Наталля, яна носіць прозвішча Авалова ці Авалов на польскі манер. Яна з Калішу, але так напраўду яна з Грузіі. Існуе легенда, што яна грузінская князёўна, якая уцякае ад рэпрэсіяў пасля рэвалюцыі. Яна праваслаўная, у сям'і гавораць, ейнай сям'і, яна з мамай гаворыць па-руску, і Галчынскі ідэальна пасаваў. Іхнае знаёмства адбываецца на рускай мове. Фліртуючы, ён чытае Наталлі Есеніна у ліловы вечар, там под окном на рукаве сваём павешусь. Дзяўчына пазнае, гаворыць: ах, гэта Сергей. Трэба вельмі любіць паэта, каб звяртацца да яго па імені. Пераходзіць Галчынскі у наступ. Ну, тут і сваё імя можна адкрыць і рушыць да шчасця. Кажуць, мама
Галчынскага цярпець не магла Наталлю, і тая адказвала ёй узаемнасцю, але паэт з жонкай уступаюць на гэты нетрывалы тонкі лёд сумеснага жыцця, пакуль у Галчынскага з вельмі нерэгулярнымі публікацыямі і заробкамі ўсё цяжка, ён не можа дазволіць сабе асобнае жытло, але напісаць вясельную баладу і пачаць ствараць пра Наталлю, пра сваё каханне, пра сям'ю, пра сямейнае гнездо, вершы, якія зробяцца як бы культавымі ў Польшчы, незалежна ад таго, добрым быў мужам ці кепскім Галчынскі, верным ці здрадлівым, колькі тыдняў ён знікаў у запоях і гулянках, колькі жанчын меў пасля другой сусветнай вайны ў 45-46 годзе. Ён у Польшчы да сёння запрашэнні на вяселле могуць друкавацца, і вясельныя паштоўкі могуць друкавацца з вершамі Галчынскага. Ён абсалютны мэтр у гэтай галіне. Вясельная балада. Каб не гэтыя гузікі, быў бы просты мужик, мог бы дровы сячы, браць акопы штурмам, чорнае поле араць. А так, фанфары і шык. Гляньце, вар'ят у цыліндры, вясельны фурман. Каб не гэтыя стужкі, ружы і чапракі, можна было б сказаць: ну вось, старая карета, трэба здаць у музей разам вунь з тым паэтам, што з прыгажуняй усеўся. Два глупкі. Каб не гэтая зорка, што пала ў ноч, можна было падумаць, што ўсё прыснілі мы, залатыя прысады, а з вежы наўзбоч мармуровы анёлак лапоча крыламі. Каб не гэты вянок, і вэлюм, і мірт, месяц як німб, і твой безыменны палец, можна было б сказаць, што я просты малец, закаханы ў дзяўчыну, і ў нас яшчэ флірт. Можа і праўда, усё гэта нам толькі сніцца. Вечар, мой фрак, твой вінок, экіпаж, вазніца. І ўсё наша жыццё салодкае, як дыханне, не дайшло б да сям'і, калі б не наша. Далей у гісторыі Галчынскага і Наталлі некалькі падарожжаў. Галчынскі перастае жыць у Варшаве на вуліцы Таваровай, бо знаходзіць чарговую працу. Гэта апошнія гады, калі Галчынскі яшчэ штосьці робіць акрамя літаратуры. Ён працуе спачатку ў Варшаве ў дэпартаменце, звязаным з эміграцыяй, умее падлабуніцца да начальніц, якія скрозь пальцы глядзяць на ягоную дысцыпліну, але да пары да часу. І вяршыня гэтай дыпламатычнай кар'еры 31-32 год. Галчынскі з Наталляй трапляюць у Берлін, дзе ён ледзь не культур-аташэ у польскай амбасадзе. Што праўда, да абавязкаў ён ставіцца як заўсёды. З большай любоўю яны ходзяць па музеях і кіно з жонкай, актыў карыстаюцца кожнай нагодай для адгулаў, адпачынкаў, каб ездзіць па Еўропе. Ну і 2 гады начальства гэта цярпіць, пакуль Галчынскі ў 32-м не ладзіць такую эскападу на юбілей, на карпаратыўнай урачыстай вечарыне. Ён як паэт мусіць выступіць, а ён прыйшоў з маленькім статыстычным даведнікам і пачынае манатонна паўгадзіны цытаваць з гэтага наведніка. Маўляў, у
1919 у Польшчы было вытворана столькі-то солі, а ў 29 столькі за 10 год настолькі і настолькі болей, і ўсё гэта прабубніў цягам 30 хвілін, потым урачыста закрыў нататнік, сказаў: но цуж, што тут можа паэт дадаць да мовы лічбаў. Гэта было заканчэнне ягонай нетворчай працы. Па вяртанні ў Варшаве высветлілася, што кватэры на таварнай у іх ужо няма. Мама Галчынскага выйшла замуж другі раз і з'язджае ў Прагу. І Галчынскі прымае як бы пад прымусам абставін адважнае рашэнне засвоіць тэрра інкогніта, і гэта міжваенная Вільня, дзе на некалькі гадоў спачатку муж прыязджае атабарыцца, потым як бы запрашае да сябе жонку. Галчынскі пасяліўся на Зарэчча, на вуліцы Млынова 2, яна і сёння ёсць, і вуліца, і дом, вуліца толькі па-літоўску называецца, і беларусы Вільні могуць наведаць гэты дом, дзе фактычна Галчынскі стварае сваю паэтычную легенду. Калі ў Варшаве ён як бы выскачка маладая, якая спрабуе ўцерці нос мэтрам, а мэтры гэта значыць скамандрыты, ім вельмі ўтульна на Парнасе і без Галчынскага. Яны ўмеюць тое самае, можа быць, крышачку горш. І вось гэта варта не паказаць публіцы, скажам, чытачам ведамосці літарацкім, што прыйшоў чалавек, які ўмее тое самае, што і Юліан Тувім, скажам, толькі крышачку лепей, яшчэ больш віртуозней, яшчэ сюррэалістычней, яшчэ абсурдней, яшчэ больш таленавіта гуляецца з польскай мовай. Таму ўсе гэтыя паэтычныя цёркі і наезды маладзейшага на старэйшага, яны праз гэты недахоп месца пад сонцам. Не варта шукаць тут антысемітызму, не варта тут шукаць нейкай міжваеннай прывізны паэта. Яму трэба было выгрызці месца пад сонцам, і ён яго выгрызаў даступнымі сродкамі. Так, цынікам Галчынскі быў, і іншых прынцыпаў і каардынатаў, апроч эстэтычных, у жыцці хутчэй за ўсё не меў. Яму этыка Галчынскага гэта добра пісаць любою цаной. Праца, як ведаеце, у сярэднявечных майстроў таго ці іншага цэху, атрымаць замову і годна яе выканаць. У выпадку Галчынскага гэта надрукавацца і мець сувязь з чытачамі. Галчынскі, як і яго канкурэнты старэйшыя скамандрыты, гэта першае пакаленне дзеці незалежнай Польшчы. Гэта ўжо не эміграцыя, гэта ўжо не падполле часоў разбораў, якія маглі пісаць у шуфляду. Ім патрэбныя натоўпы, ім патрэбныя закаханыя позіркі, ім патрэбныя ўрэшце рэшт, халера трасца, ганарары, не ў апошнюю чаргу. І Галчынскі так ён і ўвойдзе ва ўспаміны чалавекам, які быў найпрынцыповейшым, які не публікаваўся бясплатна, які быў самым дарагім паэтам і заўсёды атрымліваў колькі хацеў. Вядомая гісторыя з нова створаным выданнем Шпількі. Ён дасылае песні начальніка пахавальнага аддзелу, вельмі смешны свой паэтычны цыкл, суправаджаючы гэта размашыстай цыдулкай, згодны друкавацца бясплатна пры адной умове, калі вы свой часопіс перайменуеце ў «Марская свінка». Але вось жа Вільня у оптыцы Галчынскага, Вільня
33-го, 34-го, 35-го гадоў, дзе ён робіцца ўжо зоркай першай велічыні і потым як бы бумерангам вернецца ў Варшаву ўжо славутым паэтам, але з гэтай заробленай у Вільні славаю. Сэрцы ные, а ў паветры млосць. На зарэччы дождж таксама плача. Ветер, як на тыфус хворы госць, трызніць Вільняй, мокры і гарачы. У шынку співаецца жандар, у імгле хаваецца фіякар. Самагубцы не хаваюць твар. Гэта проста з моста кінуць якар. На плакатах крызіс і адчай, б'юць вазніцу п'янага ў сасіску. І вялейка, звадлівы ручай, плача горка, цёмна, па-расійску. Мой старэйшы папярэднік, прыўкрасны паэт, прафесар і дэкан філалагічнага факультэта некалі Олег Антонович Лойка паспрабаваў па-свойму перастварыць гэты верш і ўзбунтаваўся супраць оптыкі Галчынскага, які не бачыць ва ўпор беларускіх кампанентаў. Вільні і ў перакладзе Лойкі Віленка ці Вілейка пачынае плакаць па-беларуску. Як перакладчык мушу вярнуць, як было. Яшчэ адзін тэкст хачу агучыць. Вот ён якраз з інструментарыя Галчынскага, які апявае хатнюю ідылію. Разам з жонкай, разам з хатнімі прыдметамі, разам з самаіранічнымі вечнымі нараканнямі на беднасць. Тут ён сябе называе зялёным Канстантыем, тут ён называе жонку Срэбрна Наталля. Так яны і увайшлі ва ўсе анталогіі і хрыстаматы. О нашем господарстве фрашка. О зеленый Константы, о сребрна Наталья, цała ваша вечежа, дзбанушек з конваліем. Вокоł дзбанушка скшачик ходzi z халябарdą, broda siwa, lecz dobrze splamiona musztardą. Widać podjadł, a wyście przyjedli i fanty. O Наталлю, зелёна, о срэбрны Канстанты. Яшчэ адзін мой прыўкрасны папярэднік, лірычны паэт, які ў 80-е і 90-е гады быў фантастычным беларускім лірычным паэтам, Леонід Дранько-Майсюк, зрабіў першую хорошую ў часопісе «Крыніца» надрукаваў падборку Галчынскага па-беларуску. Тут ёсць і гэтая фрашка, толькі што як бы класіка з фальшывымі сябрамі перакладчыка. Фанты засталіся фантамі. Галодныя Наталля і Галчынскі у гэтым перакладзе гуляюцца ў фанты. А гэта квіточкі з ламбарду і гаворка пра голад. Таму давялося ствараць, зразумела. У Канстанты, зялёнага і срэбнай Наталлі. Усё, што ёсць на абед. У збаночку канвалі ходзіць гном па стале пры малой алібардзе. Ён пад'еў, бо сівая бародка ў муштардзе. А ці знойдзе ў ламбардзе хоць грошык патрэбны для зялёнай Наталлі. Канстанты бяссрэбны. І яшчэ адзін віленскі верш па тым самым рэцэпце, самаіранічным зроблены. Кажуць, што Вільня не галадала, усё было вельмі танна. На 1 злоты, але гэта быў злоты з міжваеннай Польшчы, можна было сабе прыстойна абед на 4 персоны зрабіць. 80 грошай каштавала курыца, 20 грошай бульба гародніна і ўсё, што да гэтага
належала. Што праўда, адзіным транспартам заставаліся фурманкі, не паўсюль была каналізацыя, было пра галчынскі высмейваў віленскі правінцыялізм як толькі мог, высмейваў сябе і тое, як мыкае гора. У адным з фельетонаў напісаў, што у яго з жонкай адзін на дваіх пакой і ложак вузенькі як стужачка, і таму яны могуць спаць толькі па чарзе. Да поўначы ён, а пасля поўначы жонка. Але паколькі ён, паэт, кладзецца спаць вельмі позна, то выходзіць, што віленскі ложак яму зусім не патрэбны. І яшчэ жонка захавала такі ўспамін. Галчынскі казаў, што міжваенная Вільня нагадвала яму расійскую правінцыю. Вось-вось, здаецца, прыедзе гогалеўскі рэвізор. Беларускія сябры, калегі, якія абагаўляюць, багомяць Вільню, шматкультурную крывіцкую Мекку. Не будзем зашмат абражацца на паэта. Пiosenka. Moja mała bardzo lubi rosół. Moja smagła, moja smukła. Gdy je rosół, to ja jestem wesół. Хочется весел сказать, да, насуперак правилам польской мовы, бо то шчęście, gdy jest rosół i bułka. Вельмі любіць курыны суп, моя смуглая, моя зграбная. Гэты суп мне таксама люб, разам з булкай штука прывабная. У буфеце рачной флатыліі, дармаедам з дыпломам ідылія. Тут не страшны голад са сцюжаю, у маленькай руцэ лыжка дужая. Дрэмля чорт шахматыст каля дошкі, снег гуляе віленскай вулкай і варожаць валхвы каля доўшчыкі па руках маёй зграбнай і смуглай. Потым будзе вяртанне ў Варшаву. Ваколіцы Варшавы мястэчка Анін, дзе Галчынскі створыць знакамітыя лірычныя анінскія ночы. Гэта кароткі верш і вялікі трыптых, амаль паэма Noctes Aninenses, тое самае, але на лацінес, чароўнымі п'янымі фантасмагорыямі і дыалогам з Франсуа Віёнам і ягоным тэстаментам непасрэдным. А потым як бы змрочныя, часам сюррэалістычныя прароцтвы Галчынскага збыліся. Гэта значыць, пачалася Другая сусветная, і яе Галчынскі сустракае ў войску на усходнім рубяжы, дзе адразу ж пасля як бы вераломнага нападу сталінскіх хаўруснікаў Гітлера трапляе ў савецкі палон. І вось тут Галчынскаму даўся ў знакі ягоны абсурдызм і пацыфізм. Помніце, як ён пра карабін машыновы адказаў і не зрабіўся пад Харунжым. Каб ён зрабіўся пад Харунжым, ляжаць бы яму ў зямлі ў Катыні расстраляным. А так, як шараговец, ён быў неўзабаве абменены палонныя на палонных, да, з немцамі і трапіў на доўгія гады ў нямецкую неволю. Ён вязень 11-го шталягу, да, лагера у Альтенграбаве. Але ўжо ў сярэдзіне верасня ён стварае верш, які паспявае перадаць на волю, і ён змяняе вобраз Галчынскага ў Польшчы. Адным вершам можна зрабіцца любімым паэтам нацыі, і гэта верш «Песнь о жаўнежах з Вестэрпляты».
Kiedy się wypełniły dni i przyszło zginąć lato. Prosto do nieba czwórkami szli żołnierze z Westerplatte, a lato było piękne tego roku. Бачите, баладная форма, якая празаічнымі як бы ўстаўкамі перабіваецца віртуозна, калі з абжытай зямлі агнём пагналі каты. Чацвёркамі ў нябёсы ішлі салдаты з Вестэрплята, а лета ў тым годзе было выдатнае, і так спявалі: не бяды, што нам балелі раны, бо як цудоўна ісці туды на райскія паляны, а на зямлі было столькі верасу для букетаў. Стрымалі ў Гданьску першы ўдар нямецкае гарматы. Цяпер высока паміж хмар салдаты з Вестэрплята, а ўсе, хто мае слых і зрок, ім не забыць даскону, як чуўся ў небе роўны крок марскога батальёну, і спеў чуваць было такі нябёсы схоў часовы. Ідём, але не навякі у вырай верасовы, бо ў дзень, калі вятры вайны абвесцяць час расплаты, у Варшаву спусцяцца яны, салдаты з Вестэрпляты. 1930, верасень 1939 году. Ну і грэх будзе мне не паказаць вам яшчэ адзін тэкст. Увогуле 6 гадоў зняволення, гады маўчання Галчынскага. 6 лят мільчавым як глаз, сфармуляваў сам паэт пра сябе, але тыя некалькі вершаў, якія ўсё-такі напісаў, зрабіліся легендарнымі. І вось з думкаю пра ўсе войны колішнія і цяперашнія нескончаныя, пра ўсіх вязняў колішніх і цяперашніх я працытую, бо заўсёды можна шукаць і знаходзіць суцішэнне. Заўсёды ёсць найвышэйшае нейкае вымярэнне, пра якую нам геніальная паэзія ў самыя чорныя часы нагадвае. Матка боска сталягów. Była już prawie zima, lecz wiatr południowy dmuchał i pachniał wstążkami dziewcząt, a był bliski drutom bukowy las, a buki były podobne nutom. Stamtąd wyszła do jeńca i powiedziała: posłuchaj, Boże Macie Polonnych. Listopadowski ветер дыхал цяплом і скрухай, рэхам спаленых стужак, а за калючым дротам жаліўся лісцю букаў, нібы апошнім нотам. Выйшла з-за букаў да вязня і сказала: послухай, я ўскладаю на голову руки табе, а ў далонях міласэрнасць і мужнасць чалавекам застацца. Я ночей твоих стома, дзён бясконцая праца, барацьба і малітва, Божая Маці Палонных. Ведаю страх і роспач моцнага і слабога, адзінокія ноты і лісты на дасвеце. Нібы кветкі сплятаю і ў адзіным букеце усё пакладу ля трона сына майго і Бога. Господ зірне з нябёсаў і ўсяму даўшы рады, так памяняе імёны болесцям і патрэбам, што яны ператворацца ў дыяменты і смарагды, і найстрашнейшае гора стане зялёным дрэвам. Я застануся з вамі да канца з вашым болем, буду цвісці вярбою усім, хто гіне ад сцюжы, песнею над адчаем, сонцам над мінным полем, грэючы вашы сэрцы, як замерзлыя ружы. Да сустрэчы, сыходжу да жанчын і дзяўчатак, аднясу ў іх баракі добрыя сны з навінамі пра незабітых хлопцаў, пра мужоў
немаўлятак, а памерлых ад рана калыхаць мо рабінамі. Яшчэ адзін эпізод, які немагчыма ігнараваць, бо занадта ідэальным інакш у сваім каханні і сямейнай ідыліі будзе Галчынскі. У 45-46 годзе паэт сур'ёзна заблукаў і заблытаўся. Мы можам сабе ўявіць, што адчувае чалавек на некалькі гадоў пазбаўлены жаночай цеплыні, а потым сутыкаецца з жанчынамі, і для кожнай ён трасца аўтар песні пра салдат з вестэрплята. Яны глядзяць на яго вачыма абагаўляючы. Галчынскі круціць 3 раманы адначасова. Ад адной з жанчын нараджаецца сын, які таксама атрымлівае імя Канстанты Ільдэфанс. Потым ён прыедзе ў Польшчу з Аўстраліі і пазнаёміцца з Кірай, дачкой паэта, адзінай дачкой паэта і Наталлі, народжанай у 36 годзе у Вільні. Кірай, якая будзе шмат дзесяцігоддзяў многае рабіць для мемуарызацыі памяці пра Галчынскага, але часам ствараць ягоны цукеркавы вобраз. Мы вось крышачку зараз на хвілінку яго зазямлю. Галчынскі, які жартаваў, што мае ад Бога прывілей на мнагажэнства, што неабходна яму як паэту. Галчынскі, які цынічна жартаваў, што шлюб з жонкай Наталлі ён браў у праваслаўнай царкве, дарэчы, беларусы Варшавы, той самай празкай, той самай царкве на Празе, недалёка ад дворца Віленскага. Пастаўце свечку памяці неадназначнага, складанага, легендарнага паэта. Гэта ўсё было. І галоўнае, можа быць, пра што варта сказаць, паэт як бы трымаў паўзу і доўга не рашаўся вяртацца ў Польшчу. Не рашаўся, бо разумеў, што заплаціць за гэта свабодай. Але ў 46-м, што б не казаў яму пры сустрэчы Ежы Гідроіць, пра якога мы неўзабаве паразмаўляем, намаўляючы не вяртацца ні ў якім разе, ён вяртаецца ў сацыялістычную Польшчу і гуляе па сваіх правілах. Гэта значыць, стварае тэрыторыю абсурду і сюррэалізму. Ці можна гэта ў час, калі соцрэалізм запаноўвае. Галчынскі як бы шукае для сябе месцаў сілы, ад якіх чэрпае натхненне, энергію. Адным з такіх правераных месцаў сілы зрабілася для яго кіно, якое ён заўсёды любіў. Вось гэты верш: «Малае кіна, маленькія кінатэатры, бальзам засмучаным душам, рады, апабітыя мягкім чырвоным, як сэрца, плюшам. Хоць на дварэ яшчэ светла, вецер лямпу калыша і запрашае ветла добрая вестка. Афіша. Гоман стаіць нецвярозы у электрычным святле. Хтось купіў папяросы, букет касачоў і суфле. А месяц па 3-й квадры нам рукі працягвае сам. Маленькія кінатэатры засмучаным душам бальзам. Красуня з драўлянай касы нясе чарадзейства ў масы. Купляеш білет і ўваходзіш, а з цемры пяе кіно. У шолаху кінапальмы пакрочым у кінадальмы, туды, дзе ў срэбраным дыме чужое жыццё відно, сюды,
шукаючы схову, узліву і завіруху, і не казаць ані слова, і не рабіць ані руху. Гаючы прамень, ён варты пакут у зраненым сэрцы, і дрэмлеш у кінатэатры, як валенцінка ў канверце. Ці кахаеш мяне хоць крышку? Знаеш, цяжка спаць на самоце, на якім сустрэнемся мосце. Цылую твой плюшевы мішка. І выходзіш зачараваным кінематографаманам, брыдзеш супраць ветру ўскраінай і згадваеш сінема, маленькія кіназалі, дзе хэппі-энд у фінале для ўсіх, каму не сказалі, што хэппі-энду няма. Яшчэ адна спроба згуляць з ідэалогіяй у паддаўкі. Ад паэта патрабавалі ухвалення існага ладу, і ён яго ухваляў, але як бы так, то перакульвал усё з ног на галаву і, гуляючы, як бы ставіў смайлікі на ўсім, што рабіў. Потым улады, пазбаўленыя пачуцця гумару, з гэтым разабраліся. Глядзіце гэты хвалебны верш. Ці сацыялізм хваліць паэт. Благословенные крылы птахаў, што купаюцца зранку у сонца. Нашы подвиги і нашы страхі, нашы сны і нашы бессонницы. Благословенные серп і аловак, благословенные штыль і бура, маладзік, Шопен у аблоках, ноч, ягоная партытура. Благословенная радасць і скруха, мёд і лекі у час хваробы. Благословенный лётчик і муха, авіатар высокай пробы. Благословенный дождж і спёка, і каханне светач адзіны. Кожны верш Александра Блока і твае, Тыцан, карціны. Благословенные скокі зайца і падзенне каштанаў вобзем. І такі, як я, што угрызаецца ў безнадзейную рыфму восень. Благословенная соль на ране, гузакі по мужчынскай бойцы, усе балконы і ўсе герані, па якіх сумуюць прапойцы. Благословенный святы з малітвою і салодкі грэшніку плод. А найперш караблі твае, польскі флот. Бачите, якая сюрреалістычная фантасмагорыя. Фармальна Галчынскі служыць уладзе і ухваляе існы лад, але гэтая карціна танцуе, распадаецца і нічога тут не пэўна. Неўзабаве любімы паэт народнай Польшчы, самы высокааплатны і высокатыражовы паэт, робіцца ізгоем. У 50-м годзе яго пляжаць на з'ездзе з саюза пісьменнікаў, яго абвінавачваюць у дробнамешчанстве, яму забараняюць друкавацца. Адам Важык на высокай ідэалагічнай ноце гэта робіць. І нарэшце паэт-выгнанец, прыспяшаюць на шмат гадоў, думаю, ягоную смерць, а ён знаходзіць сваё апошняе месца сілы і месца выгнання. Гэта маленькая леснічоўка, дом на ўзгорку на Мазурскіх азёрах над возерам Ніцкім, дзе цудоўна пішацца, і дзе ён цёплы час году з ранняга лета па раннюю восень адпачывае і творыць найлепшае, што ў жыцці стварыў: Ольштынскую хроніку, паэму Ніоба. І ўрэшце
рэшце рэшт развітанне з жыццём, з жонкай, з чытачамі, і гэта будзе апошнім, што я вам прачытаю. Паслухайце, як фрагменты з гэтага цыклу спявае Марек Гжыхута. Оцаліч от запомнення, геніальны рэфрэн, які глыбока ўвайшоў у польскую культуру. Гэта лірычны цыкл з 10 вершаў песні. Некалькі з іх я вам прачытаю. Толькі з дома выйдзеш вонкі, жнівень стелецца пад ногі, ноч уздоўж тваёй дарогі туліць лісцем крок твой звонкі. За табой птушак цені, сойкі ўсе шчыглы, гіліўся, зыркі жнівень у зіхцення да святла твайго схіліўся. Бо ты поўня, што ў саборы ночы гонкая званіца, ты перасыпаеш зоры зернем спелае пшаніцы. За плячыма плашч вялікі, з калідора праз падворак цягнецца праз птушак крыкі да найпрыгажэйшай зорак, да Венеры. Ці змагу дакрануцца ў зорным пыле, мне б вачэй тваіх смугу захаваць, каб не забылі. Над столом хілюся ўночы да світанку ў зорным садзе, твае рукі апісаць бы, тваё сэрца апісаць бы, смак шаўкоўніцы на вуснах, слодыч голасу і горыч, вушы, выспы, мрой спакусных з мройцам Адысеем поруч, твар, хмурынку з небасхілу, далягляд і пах акацый, зачарпнуў пяром чарніла, вывеў літары на шпацыр. Хай чароўна і праўдзіва, нібы гнёзды з птушак, добра, з дасканалага матыву дасканалы злепяць вобраз. Дзень мінае, час разлукі, затрымаць ніхто не ў сіле. Я хацеў бы твае рукі захаваць, каб не забылі. Колькі дзён, дарог, начлегаў застанецца разам з намі, колькі зліваў, колькі снегу, што вісеў над ліхтарамі, колькі слёз у кожным месце, роспачы лістоў здалёку, колькі упартасці ўсё знесці, каб да мэты крок па кроку, колькі прагі і патрэбаў, сноў, надзеяў і лятункаў, разам з'едзенага хлеба, сходаў, кніжак, пацалункаў, колькі год мой п'яны човен шкуматае ў верша ўладзе, колькі моцы даў Бетховен і Карэллі і Скарлатці, вочы любай, шлях з няверцу, сэрца, зніч на небасхіле. Я хацеў бы тваё сэрца захаваць, каб не забылі. Дарагія сябры, 7 іншых вершаў з нізкі, развітальныя нізкі песні прачытайце ў кнізе, выдадзенай у эміграцыі, так як ёсць сёння, выдадзенай у Кракаве на паперы і ў электронным выглядзе, калі вы заб'еце ў пашуковіку вуліца шарлатанаў, лёгка знойдзеце патрэбныя спасылкі. А мне засталося, перш чым падзякаваць і развітацца, адказаць на пытанне. Ёсць пытанне, ці маглі б вы праілюстраваць на канкрэтных прыкладах з біяграфіі паэта тэзу пра тое, што яго галоўным жыццёвым арыентырам быў менавіта эстэтычны, а не этычны. Якія яскравыя сітуацыі найлепш дэманструюць гэты прыярытэт прыгажосці і мастацтва. Маю на ўвазе перш за ўсё стасункі з сябрамі, з блізкімі, а не працоўнымі. Дзякуй. Гэты паўнафарматны адказ патрабаваў бы асобнай лекцыі. Можа быць, зусім некалькі штрых-пункцірных прыкладаў. Найлепшыя сябры паэта на той момант прыходзяць сведкамі на вяселле Галчынскага у Варшаве, у Празе, на Празе да царквы, думаючы, што Галчынскі чалавек шчодры, ён абавязкова праставіцца потым на вясельным застоллі. А Галчынскі кажа: дзякуй, пакуль, сядаюць з жонкаю у
фурманку, у дрожкі і з'язджаюць, пакінуўшы агалошаных гасцей на вяселле ў лунапарк у вясёлым мястэчка, дзе бавяцца да яго закрыцця. Галчынскі потым будзе казаць, што не бачыў лепшага веселья ў жыцці ні ў кога, але можаце сабе уявіць, што адчувалі пакінутыя ні з чым сябры. Вось вам як бы разыходжанне эстэтычнага і этычнага. Чытайце любы тэкст з яго позніх твораў. Ён пляце чароўны узор чыстай месяцова-зорнай прыгажосці, але гэтым самым і камуфлюе прарэхі ў неадназначнай рэчаіснасці. Іншыя паэты крыкма крычаць пра недасканаласць гэтай рэчаіснасці. Іншае пытанне, ёсць прапанова падрабязней распавесці пра Галчынскага ў Вільні. Но таксама гэта тэма асобнай лекцыі. Я шмат чаго пункцірна сказаў, можа быць, пра кантакт з Мілашам, з якога заклятае як бы сяброўства пачалося. Адны кажуць, паэты пасварыліся таму, што цеснавата было на Парнасе. Мілаш тады пачынае з групай Жагары, а Галчынскі пасябраваў з мілашаўскім паплечнікам Буйніцкім, рабіў чароўныя перадачы на радыё, а малады амбітны паэт застаўся ў ценю. Іншыя скажуць, што Галчынскі абразіў Мілаша сваёй паэмай пра здрадніка. Бо Галчынскі вярнуўся пасля балючага выгнання, а Мілаш з'ехаў у 51-м, кінуўшы выклік аўтарытарызму у народнай Польшчы. А Мілаш адпомсціў раздзелам Дельта у скутым розуме, дзе досыць бязлітасна вывеў партрэт галчынскага канфарміста. У мяне ёсць тэорыя, яе падзяляе цудоўны польскі паэт Войцех Кас, дырэктар музея у Леснічоўцы, пране Галчынскага, што пасварыліся яны праз адну цыдулачку, якую у Вільні Галчынскі напісаў і перадаў у рукі Мілаша. Уяўляйце сабе, а яны абодва звязаныя з польскім радыё. Галчынскі не выходзіць на працу, а Мілаша начальство пасылае забраць тэкст радыёп'есы, якая рыхтуецца. Мілаш грукае ў дзверы на Млыновай 2, сустракае яго голы, у чым маць нарадзіла Галчынскі, які бавіць час на падлозе, маляўніча ляжыць, паклаўшы рукі за галаву. З усяго адзення на ім скураны з залатым цісненнем томік Гарацыя на лаціне. І вось у дадатак да гэтага перформанса ён перадае Мілашу цыдулку: «Я хворы, хто можа пацвердзіць чыноўнік Мілаш, які прыйшоў па мяне». Думаю, што гэтага чыноўнік Мілаш, будучы нобелеўскі лаўрэат, да канца жыцця не дараваў свайму галоўнаму канкуренту і старэйшаму калегу. Сябры, у мяне ўсё. Я вельмі шчыра вам дзякую. Звяртайцеся па кнігу, і пагугліце яе і знайдзіце шляхі здабывання. Жывем у такія часы, што канспіратыўна не называю некаторых назваў, але давайце будаваць масты і лучыць беларусаў, якія ў Польшчы, у свеце, беларусаў, якія ў Беларусі, і адкрываць для сябе фантастычную польскую культуру ў арыгінале і ў беларускіх перакладах. Чытайце Галчынскага, чытайце паэзію, чытайце навогул
кланяюся, абдымаю і да вельмі хуткай сустрэчы на прасторы польскай культуры. Да пабачэння.